Мы перадаем апошнія шакуючыя навіны з Вашынгтона. Гэта адбываецца зараз пасля выбуху. Шакуючыя падзеі. Амерыка ніколі не будзе зруйнаваная. Толькі што атрыманыя звесткі, што выбух З'яўляецца адхіленнем. Хадзі да нас! Калі мы упадзем і згубім нашу свабоду, Рухайцеся, рухайцеся, хутчэй! прычынай гэтага Хто-небудзь скажыце мне хоць што! будзем мы самі, Абрагам Лінкальн. Гэтым летам. Фільм Роланда Эмераха, рэжысёра «Дзень незалежнасці», паслязаўтра, 2012. Нашыя самыя цёмныя сакрэты зробяцца найвялікшай пагрозай. Колькі часу ў мяне ёсць? Чанінг Татум, Джеймі Фокс. Уцякаем, уцякаем, уцякаем! Падзенне Белага дому.